Бо дело весны вышло уже в финальную стадию, и вы пусть не поверите, Нобелевские лауреаты только ну, там, 2 месяцы тому отримал Нобелевскую премию мира. Олесь Беляцкий, наша годность, наш гонор, наш, ну, сапраўды, один из таких прикладов для всех белорусов, уникальный правоворонца, человек, уникальный увогуле, ось, с кропки гледжання усей своей, всего життя, карьеры, белорус, ему запросили 12 годов. 12 годов Нобелевскому лауреату. 12 годов это зарабіў прокурор, которого зовут Александр Король. Значит, обвинувачивать их у, ну, абсурдной, с абсурдной формулировкой. Контрабанда, контрабандисты. Правоборонцы, контрабандисты. И вот за это, что они привозили гроши, а лишь никто не доказал, как, что, как там было. Привозили гэтыя грошы для выплаты штрафаў, для выплаты адвакатам, для дапамогі сем'ям палітзняволеных. Гэта кантрабанда ў іх. І першы артыкул гэта вось гэта частка 4 228 артыкула кантрабанда арганізованай групай і частка другая артыкула 342 гэта фінансаванне групавых дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Таксама абсалютна абсурднае абвінавачанне, таму што ну яны давалі грошы, каб плацілі дзяржаўным адвакатам і плацілі штрафы дзяржаве. Як гэта можа быць фінансаваннем протестной деятельности? Хотя штрафы сами суды вызначили. Сами суды запатрабовали заплатить гэтые штрафы у дзяржаўны бюджет. Як можа быть выплата у дзяржаўны бюджет Республики Беларусь финансованием протестной деятельности? Это абсурд. Это просто ось, ну, классичный такой абсурд. Человек выполняя закон, человек робить тое, что ему сказал белорусский суд, и это финансирование протестной деятельности. Невероятно. Просто. Ось, ну, это, я коли у Америки тут комусь-то что-то такое на кшталт говорю, но это люди не верят, что может быть такой узровень абсурду. А ён можа быць, што цябе могуць засудзіць за тое, што ты заплаціў штраф дзяржаве і прывёз для гэтага грошы, каб выполніць абавязкі перад дзяржаўным бюджэтам. Ты прывёз грошы, ты кантрабандзіст, ты заплаціў штраф дзяржаве, ты фінансаваў гэтую самую групавыя дзеянні, якія нарушаюць парадак. Ну, не ведаю. Яны якой-то сваёй рэчаіснасці там жывуць. Таму вось Беляцкаму гэты кароль хоча 12 гадоў калоніі, намесніку старшыні вясны віцэ-прэзідэнта міжнароднай асацыяцыі праваабаронцаў FIDH Стэфановічу 11 гадоў калоніі. Координатору кампании правоборонца за свободные выборы Владимиру Лапковичу 9 годов колонии. И для правоборонца весны Дмитрия Соловьева 10 годов колонии заочно было. И он находится за межой. Заочной колонии. Ну тоже, ну человек за межой. Вот это ну, во всем свете. Так не бывает. Бо тады увогуле нахрена праваахоўная сістэма, если ты можаш вось адразу жанчыну изнасиловали, ты там подумал, ай, хай будзе Вася, і завочная яму сразу 12 гадоў без усялякага Васі. Ну не, неяк же шукаюць, абвяшчаюць у рошу, затрымліваюць там, але ну вось яны лічаць, што гэта ўсё не патрэбна. Можна
калі ёсць вера ў пракурора, што вось вінаваты гэтыя там хтосьці. Всё, нічога не патрэбна, ні працэса, які бы там ну быў з роўнымі правамі падсудзімага і абвінавачання, дзе падсудзімы бы мог давесці нейкія свае сваю інфармацыю, вінаваты ён, не вінаваты, прызнае віну, не прызнае віну, якія абставіны, як і што, даў бы паказанні. Не, нічога там не трэба. Галоўнае, каб пракурор верыў, што ён вінаваты. А сам падсудзімы, нават лепш, каб яго на судзе не было, то нешта там зруйнуе ў пракурорскай версіі і ўсё. Будзе непрыемна. Ось. Таму, ну, вось такая сітуацыя з праваабаронным цэнтрам «Вясна», з нобелеўскім лаўрэатам. Кашмарная, абсалютна недапушчальная. Яшчэ, хаця жадаюць усіх аштрафаваць на 185 тысяч рублёў кожнага. Яны павінны заплаціць. Кожны павінен заплаціць па 73 200 даляраў. Вось. Ну, яны ўтрымліваюцца з ліпеня 21 года, з 14 ліпеня. Тады прайшло больш за 100 вопшукаў па справу «Вясны», усіх траслі. 283 тамы матэрыялаў, па 300 старонак. І гэта рэкордны такі матэрыял па палітычнай справе. Вось. Больш за 100 сведак, 120 ператрусаў, я так разумею, што ўсіх тых, каму дапамагалі, іх пацянулі ў суд. Алесю Беляцкаму 60 гадоў. Ось. Ужо аднажды яго саджалі, але ж ён не з'ехаў. Нават тут Чыкагскі ўніверсітэт прапанаваў яму прафесуру, прапанаваў, у яго было месца ўжо, каб прыехаць. Ужо мог стаць ганаровым прафесарам тут Чыкагскага ўніверсітэта, але ж ён быў беларусы. Ён біўся за беларусу. Ну, таму і атрымаў нобелеўскую прэмію, зразумела. Ось. Ну, што магу сказаць? Такая краіна. Вось пачаў з такога... Ну, з такога, ведаеце, пазора нацыянальнага. А нобелеўскі лаўрэат 12 гадоў будзе сядзець. Як яны лічаць. Ну, я маю надзею, што не будзе.